Вольскі вырашыў зноў ліць гарэлку ў мёд. Лявон Артурович рэанімуе крамбамбулю. Ужо запланаваны канцэрт у Вільні. У складзе культавого калектыву дакладна будзе Мышкевіч, часам Аракелян, а вось Міхалка і Гюнэ Шабасаву, ну, ясна, чакаць не варта. І Міхалок з намі пару канцэртаў адыграў, паехаў у Кіев, і потым вельмі рэдка даводзілася з ім сутыкацца, бо не перакрыжоўваліся графікі. Саша Кулянковіч з намі шмат канцэртаў адыграў, ясна, што цяпер не можа. Юнэш пайшла... Як распавёў Вольскі, пра вяртанне крамбамбулі музыкі разважалі ўжо даўно, але ўсё ніяк не атрымоўвалася. Тым больш, што гэты праект гэта лёгкі, забаўляльны прадукт, а ў свеце апошнія гады адбываліся зусім невесёлыя рэчы. І тут мы паглядзелі, што пора б і адпачыць, таму што ўсё занадта згусцілася, дапоўніў Вольскі. Яшчэ адной нагодай для вяртання стала 10-годдзе апошняга альбома крамбамбулі «Чырвоны штраль» 2015 года. Нагадаю, што тэматыка гэтага альбома вайна і партызаншчына ва ўсіх сэнсах. Вольскі дадаў, што найбліжэйшы час гурт выпусціць і некалькі новых сінглаў. Вядуцца перамовы і пра канцэрт у Варшаве.